У Віцебску ўратавалі жанчыну, якая праглынула відэлец. Відэа з пралётам расейскага шагада над Гомлем, атака на хімвалакно. Лукашенка прымусіць генералаў скакаць з парашутам. Што змяняецца ў Беларусі з 1 сакавіка і ўжо на гэтых выходных да +13. Вітаю, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Рушым. Расійскі баявы дрон проста над Гомлем. Сёння раніцай жыхары гораду над Сожам бачылі над сваімі галовамі шагад, беспілотнік забойцу з тых, што перыядычна нясуць разбурэнне і гора ў безліч украінскіх сем'яў. Некаторыя відавочцы сцвярджаюць, што такіх дронаў над Гомлем было некалькі і ляцелі яны вельмі нізка. Баявая частка такіх дронаў звычайна змяшчае каля 50 кілаграмаў выбухоўкі. Вось што бывае, калі шагад акупантаў трапляе, напрыклад, у шматпавярховік. Гомельскія ідэолагі не знайшлі ў гэтай сітуацыі лепшага рашэння, як пагражаць мясцовым крымінальнай адказнасцю за здымкі дрона. Паводле іхнай хваравітай логікі, такія здымкі ёсць пагрозаю нацыянальнай бяспецы. Яшчэ раз удумайцеся. Пагроза нацыянальнай бяспецы – гэта не гатовы ў любы момант выбухнуць расейскі дрон-забойца над беларускім горадам, а яго здымкі. Адметна, што на сёння ў Гомлі меліся планава правяраць сістэмы паветранай трывогі, але ў момант пралёту БПЛА яны маўчалі. А пакуль над Гомлем лётаюць расейскія дроны, толькі з Гарадзенскай вобласці на вайсковыя зборы прызвалі больш за 6000 рэзервістаў. Паводле сюжэтаў прапаганды, у першыя дні заняткі праходзілі на тэрыторыі вайсковых частак, дзе прызваныя, маўляў, згадвалі асновы службы і аднаўлялі навыкі. Затым падраздзяленні выехалі на палігоны. Там ужо адпрацоўваюцца дзеянні ва ўмовах, набліжаных да баявых. Гэтым разам зборы ініцыявала не Міністэрства абароны, а Савет бяспекі. Паводле адной з версіяў, праз тое, што ў мінулыя гады вучэнні і, ў прынцыпе, аператыўнае кіраванне беларускім войскам усё больш каардынавалася з Масквы. Эксперты адзначаюць, што Лукашенка цяпер мог скамянуцца і паспрабаваць вярнуць сабе палітычную суб'ектнасць. Узурпатар асабіста інспектуе вучэнні і патрабуе ад генералаў не толькі баявой, але і спартовай гатовасці. Я хочу, чтобы вы понимали, что в ближайшее время все люди в погонах будут проверены и сдадут экзамен на профессиональную пригодность. У нас достаточно для этого сил и средств. Такі вось даволі нечаканы фітнес-фармат для чырвоналампасавых. Магчыма, не толькі вырваным на зборы са звычайнага жыцця шматдзетным татам давядзецца праявіць цуды эквілібрыстыкі на паласе перашкодаў, на брустверы акопа, а можа і з парашутам за спінай. У сваю чаргу беларускія кіберпартызаны заявілі пра маштабную кібератаку на хімвалакно. Паводле хакераў, у ноч на 26 лютага яны знішчылі 8 сервераў і дзясяткі віртуальных машынаў, пашкодзілі ERP-сістэмы, карпаратыўную пошту і базы звестак. Таксама ўзламаныя сістэмы аховы і відэаназірання. Праца заводу часткова паралізаваная, магчымыя прымусовыя адпачынкі для працаўнікоў. Выбар чарговай цэлі для атакі кіберпартызаны растлумачылі гэтак. Хімвалакно абыходзіць санкцыі развязу і прадае Расіі поліамідную ніць, якая ўжываецца для вытворчасці тканінаў вайсковага прызначэння. Акрамя таго, раней пад рэпрэсіі траплялі работнікі хімвалакна і галаўнога прадпрыемства гарадзенскага азоту. Хакеры пачалі аперацыю ў 4-ю гадавіну паўнамаштабнага ўварвання расейцаў ва ўкраіну 24 лютага. Прадстаўнікі прадпрыемства пакуль афіцыйна не каментавалі. Падрабязнасці на belsat.eu. Сур'ёзнае ДТЗ ў Магілёве на праспекце Міру сутыкнуліся адразу 3 машыны. На жаль, не абышлося без пацярпелых. Кіроўца Нісана урэзаўся ў аўтамабіль Кія, які рухаўся ў спадарожным кірунку, пасля чаго Кія ўехаў у «Шэўрале». Пацярпела 6гадовая дзяўчынка, пасажырка Нісана, якая была ў дзіцячым фатэлі. Яе шпіталізавалі. А ў Пружанах напярэдадні на паверхні вады ў меліярацыйным канале знайшлі цела мужчыны 1974 года нараджэння. Загінулы быў на адлегласці паўметра ад берага. Глыбіня такіх каналаў складае звычайна 1 метр. Абставіны трагічнага здарэння высвятляюцца. Няўдалая спроба самалячэння. Жыхарка Віцебску трапіла ў шпіталь пасля таго, як праглынула відэлец. Паводле жанчыны, усё пачалося з боляў у жываце і адчування цяжкасці.
У выніку пацярпелая паспрабавала выклікаць ваніты, так бы мовіць, народным спосабам. Для гэтага жанчына выкарыстала ручку відэльца, аднак прадмет выслізнуў і захрас у страваводзе. Давялося звярнуцца да медыкаў. Пасля абследавання жанчыну накіравалі ў аперацыйную. Пад наркозам лекары зрушылі відэлец у страўнік, а затым вынялі яго падчас аперацыі. На шчасце, сур'ёзных ускладненняў небарацы ўдалося пазбегчы. Рэзкае пацяпленне ў Беларусі стала сапраўдным выпрабаваннем для фермераў. На паўднёвым захадзе Берасцейскай вобласці снег з палёў сышоў літаральна за некалькі дзён, аднак ад моцных маразоў глеба засталася прамёрзлай і не паспела адтаяць. У выніку талая вада не ўсмоктваецца ў зямлю. Сям'я фермераў з-пад Берасця паказала ў тык-току, як ратуе будучы ўраджай. Выше ряда. Каб адвесці ваду, ім давялося прасякаць у замёрзлай глебе спецыяльныя каналы. Гэта дапамагло, толькі за адну ноч узровень вады знізіўся на 17 сантыметраў. Прагнозы пакуль рабіць рана, але патэнцыйныя пакупнікі ўжо выказваюць меркаванні ў каментарах. Таннай берасцейскай клубніцы сёлета можа і не быць. Наперадзе ж вясна, але магчымыя і новыя замаразкі, якія могуць стаць яшчэ адным выпрабаваннем для гаспадарак. З 1 сакавіка беларусаў чакаюць змены, у тым ліку ў сферы жыллёва-камунальных паслуг. Гэтак падаражаюць амаль усе паслугі, акрамя ацяплення і гарачай вады. У сярэднім сям'я з 3 чалавек будзе плаціць на 19 рублёў больш. Да 31 сакавіка індывідуальным прадпрымальнікам трэба заплаціць унёскі ў ВСАН за мінулы год. Таксама да канца месяца неабходна падаць падатковую дэкларацыю тым, хто атрымаў даходы з-за мяжы або прадаў маёмасць. З добрага, з 1 сакавіка можна будзе падаць дакументы для рэгістрацыі кватэры, дому ці ўчастку ў любым горадзе Беларусі без прывязкі да месца нерухомасці. З 10 сакавіка з Менску пачнуць лятаць рэйсы ў Іорданію і в'етнамскі Нячанг. У дзіцячых садках адкрыюць групы для дзетак да 2 гадоў. З 11 сакавіка беларускія банкі больш не будуць праводзіць аплаты для замежных онлайн-казіно. Гуляць можна будзе толькі на пляцоўках з беларускай ліцэнзіяй з адным акаунтам і толькі са свайго рахунку. Праект iSense апублікаваў студзеньскі маніторынг сістэмы адукацыі Беларусі. Паводле экспертаў, ідэалагічны ціск у школах і ВНУ застаецца высокім, хаця ў пачатку года яго інтэнсіўнасць крыху знізілася. Гэта кожная 4-я публікацыя Міністэрства адукацыі мела ідэалагічную скіраванасць. Навучэнцаў працягваюць вадзіць на судовыя працэсы, ў следчыя ізалятары, ладзяць заняткі на тэму патрыятызму і вялікай айчыннай вайны. Узмацняецца і роля праўладнай партыі «Белая Русь», якая засноўвае стыпендыі і запускае ў школах спецыяльныя праекты. Практыкуюцца розныя спосабы запалохвання. Напрыклад, у Гомлі навучэнцаў каледжу дызайну і камп'ютарнай графікі сагналі на прагляд прапагандысцкага фільму «Дзеці на прыцэле, завербованыя врагом». Адначасова сістэма адукацыі адчувае наступствы дэмаграфічнага крызісу. Скарачаецца колькасць дзіцячых садкоў, школаў, настаўнікаў і вучняў. Затое расце набор у каледжы і ВНУ, у тым ліку за кошт замежных студэнтаў. Таксама ўлады працягваюць лічбавізацыю, укараняюць электронныя сервісы і плануюць запуск дзяржаўнай платнай платформы для падрыхтоўкі да экзаменаў. Падрабязнасці на сайце Белсату. За мінулы год Беларусь праела на вонкавым гандлі каля $2 мільярдаў США. Гэты вынік горшы, чымся ў 2024. Паводле справаздачы Нацбанку, экспарт тавараў і паслугаў павялічыўся ў параўнанні з 2024 годам на 4,2%, а імпарт на 4,7%. То бок у Беларусь трапляла больш замежных тавараў і паслуг, чым наша краіна прадавала сваіх тавараў і паслуг за мяжу. У выніку дэфіцыт вонкавага гандлю склаў $1 мільярд 812 мільёнаў. Заўважу, што сітуацыя менавіта з экспартам беларускіх паслуг лепшая, ёсць нават пэўны рост, аднак у агульнай карціне гэта не дало скампенсаваць велічэзныя страты ад гандлю таварамі. Кепскі вонкавы гандаль пагражае зніжэннем курсу рубля. Працяглы час Беларусь выдаткоўвае на куплю імпарту больш валюты, чымся атрымоўвае ад экспарту.
Чым багатыя, тым і радыя. Маладыя беларускія фермеры са Случчыны прадэманстравалі кавалак сала 160 сантыметраў даўжынёю і 55 шырынёю. Гэты ролік у інстаграме набраў больш за 2 мільёны праглядаў і амаль 2000 каментароў. Сярод іншага ў хлопцаў пытаюць: вы там дыназаўра на сала пусцілі, нелюдзі? 1,60 м по ширине, 55. Потом будут спрашивать, где такие мамонты водятся. Это наши белорусские кабанчики. На гэтых выходных у Беларусь зазірне сапраўднае вясновае цяпло. У апошні дзень зімы дзённыя тэмпературы могуць павысіцца ад +2 градусаў на ўсходзе і аж да +13 на паўднёвым захадзе краіны. Сябры нагадваю таксама пра люстэрка нашага сайту, на якое з Беларусі можна патрапіць без VPN. Адскануйце QR-код на сваім экране. На гэтым развітваюся, зычу цяпла вам і вашым блізкім.